175 тысяч беларусаў эмігравалі ці выехалі на працу ў еўразвяз цягам мінулага года. Еўрастат апублікаваў статыстыку за 2024 год аб выдачы першасных дазволаў на пражыванне. Новыя звесткі даюць падставу меркаваць, што ўсяго пасля 2020 года з Беларусі выехала ўжо больш за 500 000 чалавек. Пры гэтым у параўнанні з 2023 годам фіксуецца зніжэнне колькасці першасных дазволаў на пражыванне для беларусаў прыкладна на траціну. Пераважную большасць нашых суайчыннікаў прыняла Польша. У тройку ўваходзяць таксама Літва і Нямецчына. Аналіз узроставых паказнікаў сведчыць, што з Беларусі ў Еўропу працягваюць з'язджаць найперш працаздольныя 30-40гадовыя. Беларуская дзяржаўная статыстыка не публікуе колькасці людзей, якія пакінулі краіну, але афіцыйныя асобы ўскосна пацвярджаюць маштаб міграцыі. Так намеснік міністра ўнутраных спраў Мікалай Карпянкоў казаў пра 350 000 тых, хто з'ехаў да сярэдзіны 2023-го.